Вітаю, сябры. Субота, ровно 10 у Беларуси. И традиционные эфиры «Раница с Белсатом». И с вами у студии Светлана Зеленковская и я, Анатоль Ширвель. У Беларусі зноў вызвалены палітвязні. 15 чалавек, імёны якіх не разгалошваюцца, аднак вядома, што сярод іх большасць жанчыны. Ну что, я думаю, что вот такое віншаванне з хуткім святам 8 сакавіка ад уладаў Беларусі. Самую апошнюю інфармацыю пра гэтую і іншыя падзеі для вас рыхтуюць нашыя калегі з навінаў, якія будуць у эфіры акурат пасля раніцы. А мы працягваем нашу раніцу і наше традыцыйнае пытанне для ўсіх, хто глядзіць нас у жывым эфіры. Што вы будзеце дарыць 8 сакавіка? Як віншаваць і каго? Ну і ўвогуле, ці 8 сакавіка для вас свята, ці гэта дзень вясны, прыгажосці, ці гэта дзень правоў жанчын, ці прыстойна ў наш час дарыць жанчынам кветкі з нагоды 8 сакавіка. Вот і такое пытанне. Карацей, пішыце ў каментарах да гэтага відэо і ў соцсетках раніцы з Белсатам усё, што вы думаеце пра 8 сакавіка. Ну і, натуральна, дбайце пра сваю бяспеку, калі пішаце з Беларусі. Самая загадкавая беларуская жанчына сучаснасці гэта хіба што былая спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікова. Сёння роўна год, як ейныя сляды згубіліся. Дагэтуль невядома, дзе яна, які ейны лёс. І галоўна, невядома, хто яна, агентка беларускага КДБ ці ахвяра. Падрабязнасці ў відэа. Радзім. Гісторыя, якая пачалася як дэтэктыў, ператварылася ў адзін з самых балючых скандалаў у беларускім дэмакратычным асяроддзі. Спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава знікла летась 26 лютага. Разам з дзецьмі яна афіцыйна вылецела ў Лондан. Але сапраўдны маршрут пралягаў праз Шры-Ланку ў Дубай. Менавіта ў Эміратах след палітыка канчаткова губляецца. 13 сакавіка з яе аккаунта спампавалі дакументы каардынацыйнай рады. Знікненне супала з фінансавымі аперацыямі. Паводле кіберпартызанаў, 24 сакавіка летась з рахунку фонду «Беларусь Ліберці» зніклі $150 000. Грошы, якія прызначаліся на працу каардынацыйнай рады, былі выведзеныя праз асабісты рахунак Мельнікавай на літоўскую крыптабіржу. Хто стаяў за спінай Мельнікавай? Расследавальнікі выкрылі асобу яе каханка. Ім апынуўся 32-гадовы Алексей Лабеев, кадравы супрацоўнік вайсковай контрвыведкі КДБ, які прафесійна вывучаў пікап і тэхнікі маніпуляцыі. Кіберпартызаны высветлілі, падчас адпачынку на выспе Мельнікаву і яе маці суправаджала цэлая група сілавікоў. Гэта выглядала не як адпачынак закаханых, а як шматслойная аперацыя па эвакуацыі агента і каштоўнага архіву. Цяпер эксперты пытаюцца, як Мельнікава прайшла праверку бяспекі. Высветлілася, што яшчэ ў 2022 яна праваліла першы тэст на паліграфіі ў байпол. Расплакалася і ўцякла. З другой спробы яе прынялі, паверыўшы ў прыватныя праблемы. Былая маёр польскай контрвыведкі Анна Грабоўская-Сівец лічыць, што Мельнікава была завербаваная яшчэ ў Беларусі. Паводле яе версіі, нават былы муж Анжалікі мог служыць сувязным. Сёння за любую інфармацыю пра лёс Мельнікавай абяцаная ўзнагарода ў 10 000 еўра. Алексей Лявончык, кіраўнік Байсол, пацвярджае, яму рэгулярна дасылаюць відэа з нібыта жывой Анжалікай. Але ўсё гэта альбо трохсекундныя фейкі, альбо монтаж, які немагчыма верыфікаваць. Гісторыя з Анжалікай Мельнікавай не адзіны, верагодна, шпіёнскі кейс. Напярэдадні ва ўкраіне ўскрылі агентку КДБ пад выглядам журналісткі Інну Кардаш. Яшчэ раней раскрылі агентку онліфаншчыцу, што здымалася ў пікантных відэо Дар'ю Астапенка, што збірала інфармацыю пра беларускія арганізацыі і дэмакратычныя сілы ў Польшчы. На Zoom сувязі з нашай студыі Александр Фрыдман, палітычны аналітык. Вітаем вас, спадар Александр. Добрая раніца, спадар Александр. Ну і вось цікава вельмі, ці вы самі за гэты год вырашылі неяк для сябе. Дык все-таки Анжаліка Мельнікава, яна мядовая пастка, ці яна ахвяра такой пасткі? Увогуле, нейкае ёсць у вас уласнае меркаванне на гэты конт? Ну, конечно, цяжка адказаць на гэтае пытанне. Можна толькі ўзяць, паспрабаваць тое, што вядома, якія былі публікацыі і паспрабаваць усё ж таки даць нейкі адказ, но канчатковым ён не будзе, бо мы па-ранейшаму ж не ведаем яе лёс, як склаўся яе лёс, дзе яна знаходзіцца, ці ўвогуле яна ў жывых. Ну, на падставе ўсяго таго, што я ведаю, што я чытаў пра гэтую справу, мне ўсё ж больш таки падаецца, што яна стала ахвярай гэтай так званай мядовай пасткі.
А вось скажыце, калі ласка, падабенства з нядаўнім кейсам выкрыты ва ўкраіне быццам бы журналісткі, а таксама агенткі КДБ Інны Кардаш, і не было недахопу ў грошах і сустрэчы з куратарамі за мяжой. Што агульнага ў гэтых кейсах? Агульнае тое, што беларускі КДБ выкарыстоўвае вось гэты метад мядовай пасткі, і прычым ён класічны, я б нават сказаў пра спецслужбы, ён не арыгінальны ў тым сэнсе, што гэта не нейкае вынаходніцтва савецкіх спецслужбаў, па традыцыям якіх дзейнічаюць іх сённяшнія беларускія наступнікі, але гэтыя два кейсы, яны хутчэй паказваюць, што гэта па-ранейшаму працуе, гэта ўсё досыць банальна, гэта гульня на пачуццях, і яна спрацоўвае, і мне падаецца, паколькі яна спрацоўвае, то і гэтым метадам будуць і надалей карыстацца беларускія спецслужбы. Спадар Александр, а давайте вось трошки патлумачым нашим гледачам, а то мы так з вами мядовая паска, як быццам бы ўсе разумеюць, пра што гэта. Што гэта ўвогуле за такая метода, што называюць мядовай паскай, і самае галоўнае, напэўна, для нас нават важней, чым проста даць азначэнне, па якіх прычынах людзі становяцца мядовымі пасткамі? Мядовая паска – гэта пытанне рамантычных стасункаў. Хутчэй за ўсё трапляюць у гэтыя рамантычныя стасункі людзі, якія, я маю на ўвазе, каб гэта маглі спецслужбы выкарыстоўваць. Гэта людзі, якія, напрыклад, знаходзяцца ў адносінах і трапляюць у мядовыя паскі, пачынаюць новыя адносіны. Гэта свайго кшталту кампрамат, з дапамогай якога можна знішчыць тыя стасункі, тыя адносіны, іх рэпутацыю гэтых людзей. Гэта спроба атрымаць тое, чаго чалавек не хоча, каб у публічным прасторы пра гэта ведалі. Напрыклад, сексуальная арыентацыя, калі гаворка ідзе пра нейкія аднаполыя стасункі. Напрыклад, такога кшталту рэчы таксама працуюць класічна. Вось, хто трапляе? Трапляюць тыя людзі, якія у пошуку новых эмоцый, у пошуку новага чагосьці, незадаволеныя сваім прыватным жыццём, напрыклад, альбо якім проста падабаецца, што на іх звярнулі ўвагу. Тут нейкая такая незадаволенасць, яна ж павінна быць, альбо чалавек проста знаходзіцца ў пошуку нейкіх новых эмоцый. Пачынаецца гэта ўсё на ўзроўні рамантыкі, звычайна, завязваюцца стасункі, здабываецца адпаведны кампраметыруючы матэрыял, потым ён выкарыстоўваецца, альбо пачынаецца шантаж. Гэта так вось прыкладна працуе. Там магчымы розныя варыянты, але галоўная ідэя – гэта завязаць рамантычныя стасункі і выкарыстаць іх потым для адпаведнай працы спецслужбаў. Згадаўся мне кейс Дар'і Астапенкі, которая была вось якраз гэтай мядовай, патрапіла ў гэту мядовую лавушку, але яна была порнаакторкай, і вядома, чым яе можна было шантажаваць. Але вось мяне цікавіць таксама і другі бок медаля, як людзі цікава прыходзяць у службу вось гэту, таму што спецслужбіст, который становіцца мядовай паскай, это што, за грошы ён ідзе, ці за жаданне паслужыць вось так радзіме, як думаеце? Тут можа быць зусім розная матывацыя. Па-першае, гэта ёсць шэраг спецслужбоўцаў, якім гэта проста падабаецца, якія жадаюць выкарыстаць нейкія свае аптычныя перавагі, бо ўсё, што тычыцца прыгажосці, гэта ж досыць так суб'ектыўна, і ацэніць аб'ектыўна гэта досыць цяжка, калі, напрыклад, нейкі агент, альбо агентка, у яго няшмат магчымасцяў пайсці далей па службовай лесніцы, дзякуючы сваім інтэлектуальным здольнасцям, можна выкарыстаць і іншае. Наколькі гэта людзі ідэйныя альбо людзі апартуністы, пытанне рознае. Ёсць, канешне, ідэйныя, якія ідуць і працуюць такім чынам, якія гатовыя на ўсё. Ёсць тыя, хто проста выконваюць загады. Класічны прыклад гэтых мядовых пастак – гэта гісторыя Германскай дэмакратычнай рэспублікі з так званымі агентамі Ромео, якія знешняя разведка Германскай дэмакратычнай рэспублікі засылала ў заходнюю Германію. Гэта былі звычайна былыя спартоўцы,
такие, причем легкая атлетика и іншие такие виды спорту, атлетичные, як звычайно атлетичные молодые мужчины, якіх накіроўвалі ва заходнюю Германию, и их мэты были, например, секретарки у розных ведомствах. Звычайно, жанчыны з неуладкаваным прыватным жыццём, назовем гэта так, альбо у пошуку, альбо просто якія не знайшлі і не шукаюць. Вось такі агент, ён выходзіў на такую жанчыну, бачыў яе слабыя месцы, ён быў падрыхтаваны, пачынаў яе апрацоўваць, і праз нейкі час, калі ў яго ўсё атрымлівалася, ён праз гэтую сакрэтарку, якой былі магчымасці працаваць з нейкімі сакрэтнымі, паўсакрэтнымі іншымі дакументамі, ён, апрацоўваючы яе, таксама атрымліваў гэтую магчымасць, і адпаведныя дакументы паступалі у ГДР. Гэты абсалютна амаральны, канешне, прыклад, ён працаваў. ГДР такім чынам атрымала велізарную колькасць вельмі важнай для сябе інфармацыі. А вось як сысці з такой працы? Уцякаюць, ці іх вывозяць агентаў? А вось тая ж Мельнікава, ці можа быць так, што яна таксама была на кручку, і што яна агент, который сарваўся, ці быў на мяжы зрыву, і яе проста вывелі з гульні? Тут усё зноў жа магчыма, паколькі мы можам толькі выстраиваць нейкія тэарэтычныя канцэпты, бо як там было на самой справе, мы не ведаем. Ёсць вядома, дзе яна была, вядома, з кім у яе былі стасункі. А што гэта было насамрэч? Гэта былі адносіны, сапраўдныя адносіны, можа, гэта было сапраўднае каханне з абодвух бакоў. Магчыма, гэта была толькі гульня з аднаго боку. Як там усё склалася, дзе яна ўрэшце рэшт апынулася. Усё гэта пытанне адкрытае. Магчыма, ўсё куды прасцей, бо тая інфармацыя, якая трапляе ў публічную прастору, яна складвае ўражванне нейкай мядовай пасткі. Магчыма, нейкай мядовай пасткі там ніколі і не было, што гэта ўсё была гульня, і чалавек быў насамрэч завербаваны беларускімі спецслужбамі. Такі варыянт таксама адкідаць нельга. Як сысці з гэтага? Сысці з спецслужбаў і ўвогуле з такіх гульняў вельмі цяжка. Калі ты ўжо становішся часткай гэтай гульні, то нейкай суб'ектнасці амаль ужо няма. Тыя людзі, якія планавалі аперацыю, якія гэтую вядуць, яны ўрэшце рэшце вырашаюць, ці застаецца агент, ці будзе ён патрапіць, ці будзе ён эвакуяваны, наколькі ён важны, гэты агент, каб увогуле спрабаваць нешта з ім зрабіць. А можа, гэта такая, так бы мовіць, аднаразовая гісторыя. Зрабілі, атрымалі інфармацыю, ўсё кінулі. Калі ўзяць канкрэтны прыклад Германскай дэмакратычнай рэспублікі, які я узгадаў, ГДР клапацілася пра тое, каб гэтыя агенты, якіх яны засылалі, так званыя агенты Ромео, каб іх вярнуць. Бо ўсё ж такі гэта людзі, якія атрымалі адпаведную падрыхтоўку. Яны хацелі іх выкарыстоўваць у іншых кантэкстах. А тыя жанчыны, якія ў выніку сталі працаваць на агентаў Ромео, яны фактычна не цікавілі. Нейкая сакрэтарка зрабіла сваю справу, перадала інфармацыю, усё, цікавасці больш да яе няма, і адпаведна няма цікавасці да яе лёсу. Спадар Александр, я вось вспоминаю два вельмі важныя мерапрыемствы, якія адбыліся перад тым, як знікла Анжэліка Мельнікава. Першае, гэта былі слуханні ў каардынацыйнай радзе, скажем так, па справе Александра Лукашэнкі, дзе нашы апазіцыйныя сілы выставлялі пэўныя абвінавачанні беларускаму дыктатару. І там Анжэліка Мельнікава была адна з тых, хто вельмі так сур'ёзна, рэзка і вельмі крытычна выказваўся ў адрас Александра Лукашэнкі. А потым была вось гэта мерапрыемства у дзень ці непасрэдна перад днём выбараў у Беларусі, дзе Анжэліка Мельнікава спявала песню, і яна падавала такія сігналы, што яна вельмі хоча быць у гэты дзень не тут, казала яна, вось сярод сваіх сяброў, аднакласнікаў былых, на сустрэчы аднакласнікаў у Нясвіжы. Мне тады падалося гэта нейкім такім трошкі дысанансам, ці што. Гэта так, это мой асабісты каментарый, на яго не трэба адказваць. Але вось пытанне ў чым? Тут Анжэліка ці агентка, не агентка, але вось навошта ўвогуле беларускія ўлады яны падсоджваюць сваіх шпікоў у асяродак беларускай эміграцыі, як думаеце?
Ну, гэта зноў жа традыцыйная справа. Яны ўспрымаюць беларускія дэмакратычныя сілы ўвогуле беларускую эміграцыю як пагрозу. Таму яны працуюць вельмі актыўна ў гэтых асяродках. У іх у пэўным сэнсе гэта новы вопыт, але ж не самы ўжо такі новы, але вось на такім узроўні, канешне, новы. Бо тая ж беларуская эміграцыя, а і украінская эміграцыя, і іншыя эміграцыі з краінаў былога Савецкага Саюза, я маю на ўвазе тады яшчэ не былога, пасля другой сусветнай вайны, людзі, якія аселі за мяжой і займаліся палітычнай працай, яны былі цікавыя для савецкіх спецслужбаў. Яны працавалі ў беларускіх асяродках, яны працавалі ва ўкраінскіх асяродках. Ну тады гэтыя асяродкі не былі, па-першае, такімі вялікімі і былі куды менш уплывовымі, чым тое, што назіраецца сёння. І сёння ў нас таксама зусім іншыя магчымасці для камунікацыі, магчымасці для ўплыву. Дык вось, зараз яны працуюць у гэтым асяродку. Таксама, як кубінскія спецслужбы, напрыклад, імкнуцца працаваць сярод кубінскіх эмігрантаў у Злучаных Штатаў у Маямі. Як іранскія спецслужбы імкнуцца працаваць сярод іранскіх эмігрантаў, якія знаходзяцца за мяжой. Навошта яны гэта робяць? Каб мець уяўленне, перш за ўсё, пра тое, што адбываецца. І выглядае так, што ў іх гэта атрымліваецца, бо для таго, каб атрымаць уяўленне, не трэба вялікай колькасці. Агент, які працуе якасна, ён можа замяніць, не ведаю, десятак альбо сотню проста агентаў, якія працуюць неякасна і дрэнна збіраюць інфармацыю. То бок у тых агентаў, якія пастаўляюць ім інфармацыю, іх хапае і уяўленне ў іх ёсць. Ну, акрамя таго, каб мець уяўленне, трэба працаваць над тым, каб гэтыя дэмакратычныя сілы разлажыць. То бок розныя канфлікты, каб з'яўляліся, канфлікты, сваркі, іншае. І вось гэта і ёсць, гэта праца з мэтай паслаблення ўплыву. І гэта яны робяць, яны гэта працягваюць ужо гэтыя 5 гадоў. То бок тут ёсць пэўны дысананс паміж беларускай дзяржаўнай прапагандай, якая сцвярджае, што тыя так званыя беглыя ніячога не вартыя, не маюць ніякага ўплыву, а з другога боку беларускія спецслужбы, для якіх праца ў гэтым асяродку, напэўна, з'яўляецца галоўнай задачай на дадзены момант па-ранейшаму. Дык што ж, можа, дайце нам якісь лайфхак для віпаў, як адрозніць каханне ад мядовай пасткі, які прыкметы сёння, што чалавек агент? Я думаю, што гэта досыць і цяжка, і досыць проста адказаць на гэтае пытанне. Цяжка, таму што гэта пачуцці. Калі гаворка ідзе пра пачуцці, кантраляваць пачуцці, гэта вельмі цяжка. Нават тыя людзі, якія кажуць, што яны заўсёды ў стане кантраляваць сябе і заставацца з крытычным мысленнем, гэта часта проста тое, што яны жадаюць сказаць. Вось, так што гэта з аднаго боку. Ну а парада, якую можна даць, яна адзіная: заставайцеся крытычнымі, задавайце пытанні, чаму нешта адбываецца. Імкніцеся разглядаць кантэкст, імкніцеся глядзець як мага углыб. І па магчымасці ўсё ж такі дзейнічаць, кіруючыся сваімі думкамі, а не сваімі пачуццямі. Гэта можа мець карысць, асабліва ў такіх выпадках. І не трэба проста дадумаць пра тое, што вось гэта былі выпадкі. Не, тое, што мы зараз пабачылі апошнім часам, гэта не выпадковасці, гэта сістэма. Так што я думаю, што такіх гісторый яшчэ можа быць досыць багата. Дзякуй вялікі, спадар Александр. З намі на Zoom-сувязі быў Александр Фрыдман, палітычны аналітык. Дзякуй, што дапамаглі разабрацца ў гэтай тэме. Да, сапраўды дапамаглі разабрацца, але пытанняў застаецца шмат, і мне здаецца, гісторыя Анжэлікі Мельнікавай калісьці стане, ўжо ёсць нават фабулы для рамана. Я б узяўся такі раман напісаць, не знаю, можа, хто мяне апярэдзіць. Ну, а наш Андрэй Павук выкрыў у сваім шухер-шоу не шпіёна, а чарговага ідэолага. Глядзім. День добрый. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я посмотрел в интернете официальное заявление пресс-службы Министерства иностранных дел, да, по поводу событий в Иране. Да. И вызывает некоторое недоумение. Что конкретно? Когда напали на Украину, такой озабоченности не было, а когда напали на Иран, озабоченность появилась. Слушаю дальше.
Прывітанне, паважаныя гледачы. Сёння я паспрабую высветліць некаторых официальных органах з ситуацией у Иране. Так это же получается какое-то криводушие, что когда напали на наш славянский народ, братьев наших, значит, МИД никакой озабоченности не предъявил. Мы никаких комментариев на данный счет сейчас не можем дать. А с кем я разговариваю? Пресс-служба МИД. А как вас зовут? Мы не обязаны представляться. А сошлитесь на документ, который позволяет так вам говорить. Нет документа, который требует от нас, чтобы мы представлялись. А Конституция Республики Беларусь? А закон об обращении граждан? А обращение граждан можно оставить на обращение БЕЛ на платформе. Так, а этот телефон для чего? Пресс-служба для чего нужна? Для взаимодействия с иностранными журналистами, а также с нашими журналистами, которые как-либо взаимодействуют с иностранными СМИ. То есть с гражданами вы И не по взаимодействуете? иным... Ой, иные. Еще раз? Да, с гражданами вы не взаимодействуете. Есть платформа обращения БЕЛ, которая непосредственно отвечает за обращение граждан. Обращение. Ну так это ж пройдет 15 дней, а Иран завоюет в это время. А вот непосредственно обращение, может, белорусские войска как-то помогут сражаться с США, Ирану? Ну, белорусские войска — это точно не компетенция МИД. Точно не компетенция? Так от чего вы тогда... Да, это вот вопрос Минобороны непосредственно. Ага. Так, а значит, заявление озабоченности делать — это компетенция МИД? Да. Ну и что, помогло это кому-нибудь? А можете вы, пожалуйста, представиться полностью? Паук Андрей Владимирович. Во, як адразу дзяўчына зразумела, з кім размаўляе, і пагэтаму перадала слухаўку больш кампетэнтнаму, прафесіянальнаму супрацоўніку. А нас у студыі чакае Сандра з самымі гарачымі спрэчкамі беларускіх тыктокаў і трэдзаў. Уже про вясну пытаются ці не? Вот, ой, поздоровайся. Всім привіт. Дякую. У каментах? Ну, У каментах спрачаюцца, як заўсёды. Та, Пра 8 пра сакавіка, што? пра ўсё, як заўсёды спрачаюцца. Пакуль што ўсе толькі прачынаюцца. Яшчэ там, ведаеш, наш актыўны гэты бот. я бачу их там Знаешь? внутри. Так, Вожык ужо прачнуўся, яшчэ некалькі людзей прачнуліся. Боже, не бот, извините, это наш Не, я боец. кажу, бот і Вожык. А антиботы. Так. Вось, пакуль што чакаем, пакуль прачнуцца ўсе іншыя. Давайте, далучайцеся да нас. Комментим. Так, а я вам падрыхтавала відэа, якое надойчы абляцела ўвесь інтэрнэт. Вы, напэўна, яго бачылі. Иранские дроны? Не, іншае. Ладно. Відэа, якое вельмі добра, на жаль, адлюстроўвае становішча беларускай мовы ў Беларусі. Ой. Давайте хутенька паглядзім. Люди добрые, скажите мне, что это такое? 2 класс. Задали учить стих. Вот это что за словы такие, простите меня? Весняй зараначкой светить, Зараночка. лашить, як звон ручая. Боже. Я лично вот только эти 2 строчки понимаю. Это хоть учила Самая-самая белорусскую лепшая в мову, свете, цікаво. мама моя. Мамочки, у меня ребенок умоляет не вести его завтра в школу, потому что он не может вот это выучить. Это же трэш Ой, какой-то. по-моему, это наигранный ролик. Я, конечно, все не ведаю. понимаю, но... Не страшно Блин, ну можешь Жадану уявить, стихи что никто в Беларуси такие есть. посложнее писать, что ли? Так цяжка, що аж дитё не хоче ісці ў школу. Может, дитя просто не хочет уйти мы- в школу. Так, И в этом ну, проблема. Так, Не тільки ну, на чому білоруську так? мову. Живячи в Беларуси, навіть коли ти не з Білорусі, ну колькі людей, вон Мулявин приїхав со Свердловська, не просто вивчив білоруську мову, а ще писав на її пісні, і співав, і да, там чебовая проскакивала мягко, но я мог это даруем за мелодику. Я думаю, што гэта праблема ў выхаванні. Я думаю, што гэта проста праблема ў выхаванні. Але я бачу отказы, контур наши отказы, где блогеры сидели и также разбирали Так. российские верши. Так, і я вам прынесла пародыю на гэтае відэа. Здорово. Таксама давайте паглядзім, што падрыхтаваў беларускі блогер.
Я вот думаю, что мне гэта вядома. Беларусы, что это такое? Другий класс. Задали учить верш. Это что за слова такие? Пробачьте мне. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты. Ну. Как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Вот особисто я нічога не разумею. Вось дзе рыфма? Боже, мой племяннік моліць мяне не весці яго заўтра ў школу, бо не можа вось гэтую бязглуздзіцу вывучыць. Я ўсё разумею, але можна неяк паскладней верш пісаць, га? Спадар Пушкін. Ну вот, дарэчы, смех смехам, а я даведаўся, што вось фонам, ці як гэты скандал з гэтым вершам стаў фонам сыхода з жыцця вось Владзіміра Карызны, аўтара гэтага верша, аўтара цяперашняга тэксту беларускага гімна. Я падумаў, ну, смех смехам, а праўда, пажылы чалавек мог бы убачыць вось такі здзек з яго верша, ну вот, дзе там жанчына чытала. Можа, гэта і паспрыяла. Я, конечно, не буду тут нічого, але ну правда, ну... Не вытрымаў. Як гэта называет? Не здзекуйцеся з беларускай мовы. Я не веру, Пішыце што беларускую настолькі ўжо не мову. ведаюць беларускую мову, я не веру ў гэта. Ну, правда, ну... Націскі не ведаць. Вот. Вельмі шкада, но... Ну так. Как-то мы не повещением. Ну, слухайте, ну, пишите хорошие верши, а мы будем их читать у эфира, пишите комментарии. Может, напишите свои верши, может, вы пишете верши, напишите у комментарии, а мы прочитаем. До речі, 8 сакавіка, 8 сакавіка – это хорошая причина. Еще что-нибудь? Я вам принесла еще видео, дзіцёнка, якое хацела пайсці ў школу, якое вывучыла гэты верш, каб паказаць, што не ўсе беларусы вось такія, якія не могуць, не ў стане прачытаць звычайны маленечкі беларускі верш. Давайте паглядзім на гэта цудоўнае відэа. Наш ответ І за ранашкай свеціць, лашыць, як звон ручая. Самая лепшая ў свеце мама моя. Солнце Умничка. Порой золотою Могу зразумець, хлопчик. Будзіць Хлопчик. у росных гаях. Жаўранкаў просіць спяваць над зямлёю мама моя. Ну, вось я хочу сказать, что вось гэты маленький хлопчик хороший адказ вось той жанчыне, что я не разумею. Не разумеешь, вучы беларускую мову, старайся, вучы вершыкі, ўсё атрымаецца, да? Так. Вот. І размаўляй на беларускай мове. Дакладна. Ну, дзякуй, Сандрачка даражэнькая. Мы нагадаем пытанне дня. Свята, якое сёння пытанне дня? Якія падарункі і каму вы збіраецесь дарыць 8 сакавіка? Так, ну и да, пишите в комментарии, что для вас значит 8 сакавіка. Мы будем читать на нашим, у комментариях, будем рассказывать в нашем эфире, ну и протягивать нашу программу. А найбуйнейшае шоу «Імперія Беларусі» у жаночых руках Ганна Лукашенко, больш вядомая як Ганна Сялук, нявестка Александра Лукашэнкі. Не толькі выканаўца наіўных прапагандысцкіх песень, яна сапраўдны карабас-барабас беларускага шоу-бізу. Вот только что ляльки у яе тэатры гэта не ляльки, і нават не дарослыя людзі, а просто подлеткаў там шмат. І ну вось вельмі цікава, як непаўнагадовыя блогеры працуюць на сістэму прапаганды, створаную Ганнай Сялук. І часам сапраўды гэта праца на такіх прямо рабскіх умовах. Глядзім відэо. Няшки на волосах кудряшки, будем целовашки с тобою обнимашки до утра. Ружовыя валасы, кіслотны касцюм і песні, што падабаюцца дзецям і падлеткам. Гэта Улька-Пулька, ці Ульяна Сталярова, блогерка і спявачка з аўдыторыі больш за 3 мільёны падпіснікаў. І гэта толькі ў Ютубе. Там дзяўчына выкладала забаўляльнае відэа, танцы і ўласныя трэкі. Аднак у канцы лютага соцсеткі блогеркі і канал на Ютубе перастаў ёй належаць і перайшоў Флагману Мьюзік, лейблу, з якім дзяўчына супрацоўнічала апошнія гады. Ва ўжо былым акаунце блогеркі з'явіўся допіс пра абнаўленне праекту, а разам з тым фота новай Улькі-Пулькі, якой сталася 15гадовая Арына Раманова. Дзяўчынка дачка былых вайскоўцаў, навучаецца ў 10 класе ў вёсцы Капішча Менскай вобласці. Всем привет, ребята! Раней Флагман Мьюзік пакінула іншая ўдзельніца, мільённая блогерка Анжаліша, Ангеліна Михалева. Яна 3 гады супрацоўнічала з Флагманам Мьюзік, аднак у студзені дзяўчына заявіла, што разарвала кантакты з лейблам, які ў сваю чаргу выдаліў усе ейныя трэкі з пляцовак, а пазней выпусціў новую песню з ейным голасам, але без удзелу дзяўчыны. Дапамаглі нейрасеткі.
Апроч Улькі-Пулькі Анжелішы, Флагман Мьюзік меў кантракты з блогерамі Дмітрыем Сіўчыкам ці Дзім Дзімычым, Ксеніяй Леўчык і яшчэ адной выканаўцаю пад сцэнічным імем Мілета. Падапечныя лейблу выпускаюць песні, здымаюць кліпы, выступаюць з канцэртамі, збіраючы мільёны аўдыторыю ў сацыяльных сетках. Беларусь! Громче! Разам з тым блогеры бяруць удзел у праўладных кампаніях. Напрыклад, летась падтрымлівалі Александра Лукашэнку падчас электаральнай кампаніі, выступалі на прапагандысцкай акцыі «Марафон адзінства», якую арганізоўвала музычная медыакампанія нявесткі Лукашэнкі Ганны Сілук. «Марафон адзінства» не адзіны выпадак супрацы двух афіцыйна незвязаных структураў. У прыватнасці менавіта Флагман Мьюзік выпускаў на музычных платформах песні на тэксты Сялук, у тым ліку кампазіцыі «Ах, Александр» і «Бульба Дэнс». А 21 сакавіка ў палацы спорту ў Менску запланаваны вялікі канцэрт блогер-паці. У ім маюць браць удзел блогеры, якія супрацоўнічаюць з Флагманам Мьюзік, у тым ліку Анжеліша. Арганізатарам пазначаная менавіта музычная медыакампанія. Ну, таким чынам, у 2020 годзе улады Беларусі зразумелі, што прайгралі інтэрнэт і соцсеткі, а значыць і моладзь. Але, як бачым, за апошнія гады яны пастараліся адыграцца, і цяпер беларускі шоу-бізнес цалкам і падлеткі блогеры ў прыватнасці працуюць вось на рэжымную прапаганду. А у нас у студыі Ксенія Вязнікоўцева, журналістка-расследавальніца бюро медыа, сапраўдная экспертка ў беларускім шоу-бізе. Вітаем вас. Доброе утро. Прывітанне. Ксенія, ну вось так, хочу до затравочки, как говорится, вернемся к истории, да? Калі ў Беларусі пачала вось фармавацца гэтая сістэма, которую сёння мы называем усе імперыя Ганны Сілук, але гэта сістэма, якой беларускі шоу-біз цалкам і нават блогасфера сёння падпарадкаваная ўладзе. Ну, наверное, ландшафт вот этого ангажированного политического шоу-бизнеса, который вот существует, он, наверное, берет свои истоки в 2022 году, когда была зарегистрирована первая вот эта вот музыкальная медиакомпания, и, по сути, она положила начало монополии, которой сегодня она и стала под предводительством Анны Лукашенко-Силук. Наверное, вот этот отчет стоит рассматривать. До речі, про яе хотіла запитатися, про Ганну Сялук. Якое вона має дочинення, як вона, увогуле, там, її ім'я, яку вона посаду займає там? А Сялук — это ж псевдоним, да? Так, да, это такая вот у нее анаграмма, получается, Анна Сергеевна Лукашенко. Она зашифровала свои инициалы вот в этом творческом псевдониме Анна Силук. Кто она такая? Какую она роль отыгрывает? Анна Силук — это генеральный продюсер музыкальной медиакомпании, то есть, по сути, она первое и ключевое лицо в этой фирме, несмотря на то, что официально, юридически у нее никакой должности как таковой, там, ни владелицы, ни директора нету, но, тем не менее, все вопросы ключевые решает она. И как раз-таки период, когда проходил марафон единства, это показали. Белпол публиковал различные документы, которые касались марафона единства, и было очевидно, что даже министры и различные сотрудники государственных ведомств должны были согласовывать все вопросы исключительно с Анной Лукашенко. То бок атрымліваецца такая павучыха у цянёчку сядзіць і тузае за нейкую сетку, да? А з чаго складаецца гэта сетка? З нейкіх, не ведаю, там, прадюсерскіх цэнтраў, блогерскіх пляцовак, якім чынам удалося ім праз што вось так захапіць беларускую ўладу, взять беларускі шоу-біз, узяць яго пад кантроль? Ну, кстати, все начиналось довольно смешно, да, вот вышел вот этот трек «Бульба Дэнс», там сняли какой-то клип, и все посмеялись, и как будто бы забыли, а оказалось, что в этот момент как раз-таки формировался вот этот полноценный медиахолдинг и монополия семьи Лукашенко в вот этой вот отрасли эстрады и музыкального вот этого шоу-бизнеса. Потому что на сегодняшний день у них уже вот прям полноценный медиахолдинг, то есть они записывают там, продюсируют артистов, записывают им песни под ключ,
У них есть свой отдельный видеопродакшн. Они занимаются съемками различных телевизионных передач. Да? Вот, например, вот караоке-шоу «Шум пятницы», «Звездный путь» — это тоже их продюсерский проект. Потом они, значит, занимаются организацией различных мероприятий, в том числе и крупногородских. Вот показывали в клипе, например, вот этот вот блогер-пати, да, то есть даже организации таких выступлений. Помимо этого, холдинг Анны Лукашенко владеет еще 3 радиостанциями, и вот буквально на этой неделе мы рассказали о том, что еще открылось новое рекламное агентство, в котором тоже есть доля у Анны Лукашенко-Силук. То есть, это прям монополия, то есть они охватывают вообще весь спектр шоу-бизнеса, который вообще может быть доступен. Слухай, вот монополія монополії, да, але ж, я завсёды так думаў, што чалавека не прымусіш слухаць тое, што яму не падабаецца. Хто спажывец усяго гэтага, наколькі гэта эффективно? Заставишь, не заставишь, смотря кого. Например, вот все эти треки, которые продюсирует Анна Лукашенко-Силук, например, их крутят по радио, в том числе и по государственным радиостанциям, которые, например, играют в тех же колониях принудительно, да, и люди, которые там прибывают, они не могут как бы отказать себе в удовольствии послушать там Бульба Дэнс или Батька у нас крутой. Опять же, не забываем, что вся эта монополия, она держится на мощи государственного ресурса, да, и если там брать тот же какой-то марафон единства, то очевидно, что людей туда сгоняли при помощи профсоюзов, и глобально никто как бы и не спрашивает, хотим мы слушать вот эту вот всю историю или нет. Как бы да, вот потихонечку происходит вот эта вот лукашенкофикация, да, в области вот этого вот музыкальной, да, когда просто население фактически принуждают это слушать, потому что это действительно звучит из каждого утюга, на утренних каких-то эфирах, в промежутках там между какими-то передачами, на государственных концертах, на каких-то площадках, на каких-то общегосударственных мероприятиях, да, то есть фактически государство принуждает постоянно это слушать. И нет-нет, как бы где-то на подкорочке, да, у кого-то и откладывается, и кто-то про этих артистов узнает, потому что, безусловно, у них как бы есть своя сверхмиссия, помимо того, чтобы там восхвалять Александра Лукашенко. Я хотела запытацца, гэта такі бізнес-праект ці ўсё ж такі палітычная задача контролю культурной просторы? Чего тут больше? Я думаю, они здесь совмещают, безусловно, приятное с полезным. Приятное — это то, что можно таким вот образом брать различные господряды и выкачивать себе на счета государственную денежку. Потому что мы не забываем, что в музыкальной медиакомпании есть не только частная доля компаний, с которой связывают Анна Лукашенко-Силук, там еще 30% принадлежит Дворцу Республики, который подчинен управделам Лукашенко, да, то есть это как бы все-таки как будто бы окологосударственная, но тем не менее коммерческая структура, которая подчинена лично Лукашенко, и как бы источник и происхождение денег, и, конечно же, их объем, и на что они расходуются в конечном итоге, безусловно, никто вообще понятия не имеет, да, то есть мы здесь имеем, с одной стороны, историю, когда можно как бы подвысосать немножко из госбюджета себе на карман, ну и второе, это, конечно же, безусловно, идеологическая составляющая, потому что как раз-таки при помощи культуры, так называемой, да, можно продвигать свои нарративы, да, и потихонечку перевоспитывать новое молодое поколение в том числе. Ну, ты так распавядаешь про это все, как будто бы такі захапляльны эканоміка-палітычны дэтэктыў читаешь, да? Але давай вернемся вось, до галоўнай той факта ці не ведаю тэмы, который нас усіх шакаваў, што рэжым звярнуўся уплотную до эксплуатацыі падлеткаў. Як бы гэтых дзяцей і падлеткаў зацягваюць у гэтую медыаімперыю на кабальных умовах, амаль рабскіх, да, і вось чаму, навошта яны гэта робяць? Ну, в смысле эксплуатируют подростков, а кого Лукашенко и его режим не эксплуатирует? Ну, как бы, если в эту категорию попадают все белорусы, логично, что рано или поздно дети тоже станут жертвами вот этих вот политических игр. Безусловно, конечно же, власть в 2020 году прощелкала то, что, оказывается, есть вот этот вот параллельный какой-то мир, реальность, в которой блогосфера может влиять на сознание людей и формировать
формировать какую-то стороннюю повестку, которая режиму неудобна. И вместо того, чтобы давить как бы вот эту вот область благосферы, да, они решили в 25 году, когда проходила вот крайняя вот эта предвыборная кампания, как-то наоборот воздействовать не силой, а немножко подойти с другой стороны, и они нашли вот как раз-таки лояльных режиму детей, по большому счету подростков и молодых людей, которые могли бы как бы вот через свою вот эту миссию, через свой блог продвигать необходимые нарративы, то есть сделали их рупором пропаганды. Сделали, якія там умовы, всякие на таких промушаюць, робить то, что не хочет это Что там в контрактах? Так а кто говорит, что они не хотят? Ну вот, например, есть яркий пример первой продюсерской компании. Их основной флагманский продукт — это Анастасия Кравченко, которая была финалисткой белорусского X-фактора первого сезона. Она у нас ездила, значит, на интервидении и так далее. У нас вот был контракт, который предлагалось подписывать после окончания X-фактора вот этими детьми с первой продюсерской компании. Оказалось, значит, что по сути у них вообще нет никаких прав, одни обязанности, и они там зарабатывают... Это детей, да? Да, и 90% от своего заработка они должны отдавать как бы своему продюсеру. 90%? 90%. Это ты заробил 10 рублей, 9 отдаешь продюсерскому центру, рублей остается тебе, да? Ну нет, вот заработал 10 рублей, плюс еще как бы из этих 10 рублей вычли расходы, они тоже на тебя. С рубля твоего, который остался. Нет, с 10 рублей. А вот все, что осталось, из этого 90% уходит продюсеру, а все остальное тебе. А зарплата у них по контракту была, по-моему, 25 то ли 29 рублей в месяц. То есть вот как бы, сильно меньше минималки, да. И они никого, я уверена, насильно не заставляли подписывать эти контракты. Дело в том, что... Там заработки такие, что на 1%. Это уже, конечно, конечно, это по большому счету действительно рабские условия, да, но мы должны понимать, что в Беларуси для молодежи не так много возможностей, да, как бы как-то проявить и раскрыть свой творческий потенциал. А когда он у тебя бьет ключом, и тебе хочется как-то реализовываться, да, в 17 лет ты не думаешь, что ты можешь зарабатывать в белорусском шоу-бизнесе большие деньги, потому что ты даешь себе отчет, что ты не можешь. Это просто невозможно. И как бы, в погоне вот за этой минутой славы, да, как-то вот почувствовать себя звездой, оно стоит гораздо дороже для этих детей, чем там 10% от этого контракта. Выглядае так, что просто держава эксплуатуе подлеткавую прагу да лайкаў і расшараў. Так, я хотела запытацца, некаторыя проекты, як вы пішаце, скончваюцца вельмі драматычна, такія як у Анжаліша ці Улька-Пулька. Что вы можете про гэта распавесці? Анжаліша, Улька-Пулька, сколько невядомых имен? Это немножко другая история, потому что Анжалиша и Улька-Пулька — это продукт Флагман Music, который нередко связывают с Анной Лукашенко-Силук, но глобально это две разные юридические структуры, они не подчинены друг другу, но тем не менее для того, чтобы как бы сосуществовать с музыкальной медиакомпанией и получать как бы какие-то господряды и приглашения на концерты, безусловно, нужно заручиться лояльностью, и эта лояльность у Флагман Music была. И вот если говорить, например, про Ульку-Пульку, у нее довольно-таки интересно, я про старую версию, до как бы замены, вот, например, Ульяна Столярова, когда она заключала контракт, например, с Флагман Music, так вышло, что они подали патентную заявку на 2 товарных знака, на имя Улька-Пулька и на имя Ульяна Столярова. То есть, по сути, весь, как бы 2 вот этих бренда... Законно? Да. Вот, правообладателями этих брендов является Флагман Music, да, и вот сейчас, когда как бы Ульку-Пульку, старую версию, лишили как бы всех прав, да, и она сейчас пытается строить карьеру под своим собственным именем, еще большой как бы вопрос, а имеет ли она на это право, потому что ее имя, фактически Ульяна Столярова, принадлежит ее прошлому продюсерскому центру, и как бы по большому счету они также могут выставить ей иск и запретить выступать даже под собственным именем. То есть это немножко такое тоже какое-то вот проявление рабовладельчества. Слушай, а все-таки вот
нейкі сэнс у гэтым ёсць, ну гэта паспяхова, глядзяць людзі, вось гэта ўсё не глядзяць, не ведаюць. Ну, дело 3 же- мільёны подписчиков, ну што гэта, адкуль яны? Ну, я думаю, что все-таки, конечно, ну, сложновато измерить, потому что, ну, как бы на что опираться? В концлагере нет социологии, да, то есть какие-то объективные измерители нам, конечно, никто не предоставит, но какие-то там количество подписчиков, да, в ТикТоке, на Ютубе, в Инстаграме довольно репрезентативно, да, и все-таки, как бы, ну, видно, что если и там молодые вот эти артисты выступают на каких-то открытых площадках и даже на государственных концертах, они как бы, ну, у них есть какая-то худо-бедно живая аудитория, какие-то подростки, которые слушают и могут даже напеть, в отличие там от той же Александры Мелих или Виктории Олешко, да, у которой как бы живой аудитории нет от слова совсем, да, поэтому, безусловно, наверное, они могут нести какой-то эффект, и в первую очередь он был заметен на марафоне единства, потому что даже дело не в том, что они поют, а дело в том, что для подростков родители в таком возрасте не являются большим авторитетом, в отличие от кумира, к которому они всячески прислушиваются. И вот нарративы, которые они продвигали в своих блогах, да, и продвигали их во время марафона единства, они гораздо более опасны, да, чем песни, которые они исполняют. Вось ты рассказывала, а я ловіў сябе на думцы, может, таму што я давно даволі жыву ў гэтым свеце, ловіў сябе на думцы, што нешта падобнае рабілі расіяне, рабіў Сурков, который меў некалькі пляцовак блогерскіх, там той же мистер Биг, который вырваўся з плена рабства, значыць, і зараз б'е супраць пуцінскага рэжыма, таксама выхадзіць з такіх структур. Таму асабіста я, вось мы ўсе жадаем гэтым юным блогерам вырвацца на свабоду, і тое, чаму вас навучылі, скарыстаеце супраць тых, хто вас гэтаму вучыў. Мы дзякуем Ксении Вязняковцевай, журналісты, расследавальніцы бюро Медыя, за вельмі цікавы расповед. Расійскі ўплыў узмацняецца не толькі ў культуры, з яго тэхналагічнымі перакосамі. Беларусы на гэтым тыдні сутыкнуліся нават у грамадскім транспарце. Так што глядзіце відэа. Пачатак сакавіка прынёс нечаканыя праблемы для тых, хто звыкся вырашаць дарожнае пытанне праз смартфон. Маштабны лічбавы збой закрануў усю краіну. Прычына – аварыя на серверным абсталяванні воблачнай платформы Huawei, якую забяспечвае правайдер МТС. Гэта выклікала эфект даміно. Адзін збой прыпыніў працу адразу некалькіх крытычных сервісаў. Усё пачалося 4 сакавіка. Найбольш адчувальным удар быў для пасажыраў. Папулярны сервіс infobus.by і сістэма продажу квіткоў на аўтавакзалах на сотні сышлі ў офлайн. На раніцу 5 сакавіка праблема была вырашана. Спецыялісты завяршылі рамонт і купля квіткоў онлайн зноў даступная. Таксама з праблемай сутыкнуліся ўладальнікі электракараў. Сетка зарадных станцыяў Маланка таксама пацярпела ад збою. Мабільны дадатак і панель кіравання не працавалі па ўсёй Беларусі. Пакуль адны змагаюцца з віртуальнымі збоямі, іншыя сутыкаюцца з рэальнымі бар'ерамі на дарогах. Гаворка пра ўзмацненне кантролю на беларуска-расейскай мяжы. Як выглядае ўзмацненне мытнага кантролю? Гэта не класічная мытня, а праца мабільных груп. На трасах, якія злучаюць Беларусь і Расію, дзейнічаюць спецыяльныя пасты, дзе супрацоўнікі мытнай службы Расіі разам з МУС і Разгвардай спыняюць фуры і падазроныя машыны. Асноўная увага на грузавы транспарт. Інспектары правяраюць не толькі наяўнасць тавару, але і сапраўднасць сертыфікатаў. Калі дакументы выклікаюць сумнеў, машыну адпраўляюць на дагляд ці ўвогуле блакуюць доступ тавару на рынок. Усё выглядае як кропкавыя рэйды, праверкі выбарачныя, але пастаянныя. У Мінску прафсаюзы выкрылі хітрую схему. Беларускія агуркі з Віцебскай вобласці прадавалі пад выглядам расійскіх. Навошта? Усё проста. Цана на айчынную гародніну рэгулюецца дзяржавою, а вось на імпарт можна накруціць больш. Далей без каментара. Магазин продает огурец среднеплодный как РФ. На самом деле это огурцы Республики Беларусь, которые должны стоить 7 рублей. Данные будут зафиксированы и отправлены нашим социальным партнерам.
А з намі зноў Сандра і першая порцыя вашых адказаў на пытанне дня, якія падарункі вы рыхтуеце на 8 сакавіка. А вы падарункі прымаеце ў гэты дзень, кстати? Я прымаю падарункі ў любы дзень. Задавальненне. Наша девочка, Так. поэтому ты з намі эфір. Ну давай, рассказывай. Ну што, я, па-першае, хочу сказаць, што у аднаго з нашых гледачоў сёння дзень народзінаў. Не ў жанчыны, прычым, у мужчыны. Віншуем. Уладзімірович. Вось, так што хацела вас павіншаваць у эфіры. Зычым вам усяго найлепшага, шчасця, здароўя. І я перадаю прывет аднаму майму блізкаму чалавеку. Ён таксама сёння нарадзіўся. Вось, з днём народзінаў, дзядзя. Ось, і Вожык, дарэчы, таксама пісаў, што у ягонага сябра таксама сёння дзень народзінаў і піша, прымае кветкі ў гэты дзень абсалютна законна. А ў дзядулі маей жонкі 8 марта быў дзень, 8 сакавіка ўвесь час адзначалі. Вот так. Вось, але я лічу, дарэчы, што калі мужчыне падабаюцца кветкі, то ён можа прымаць кветкі ў любы дзень, а не толькі ў дзень народзінаў. Мне прыносяць кветкі ў гаршочках, я люблю іх вырошчваць. А жанчынам увогуле трэба кожны месяц дарыць кветкі. Кожны дзень. Кожны дзень. Што з падарункамі яшчэ? Ну пра падарункі. Вожык вось нам адказаў, напрыклад, што яму сказалі не дарыць нейкія кветкі, а падарыць секатар і садовыя нажніцы. На гэтай пазітыўнай ноце мы развітваемся з Сандрай. Нагадаю, пакідайце вашы адказы ў каментарях. Тут у каментарях под гэтым відэо, ці там у нашых соцсетках, і там шмат, і ў Твіттері, і ў Аднакласніках, і ў Фейсбуку, і ў ВКонтакце, і дзе яшчэ там. Усюды пішыце каментары, а мы будзем чытаць, і Сандра іх прыйдзяще ў эфір. А на мінулым тыдні мы віншавалі нашу былую калегу з Белсаду і ўжо вядомую маладую рэжысёрку Мару Тамковіч з атрыманнем гран-пры беларускіх кінакрытыкаў. А сёння хочам распавесці, што Мара атрымала яшчэ адну аўтарытэтную польскую прэмію «Эмпік». Гэта хіба што 5-я ўзнагарода яе фільму «Пад шэрым небам», стужцы пра нашу калегу, рэпарцёрку Белсату Кацярыну Андрэеву і яе мужа. Абое цяпер, дарэчы, за кратамі ў Беларусі. Сетка «Эмпік» – это сетка, яка ў Польшчы прадае кніжкі, музыку, фільмы. Штогод яны ўзнагароджваюць тыя творы, якія найлепш прадаюцца ў катэгорыі бестселлеры. Гэта кнігі, музыка, кіно. Гэта вялікі івент, вялікая гала, на якой у маёй гісторыя, якая адбываецца літаральна ў гэтыя хвіліны, гэта таксама людзям зразумела. І такія нагоды, як вялікая цырымонія, якая транслюецца таксама на вялікім камерцыйным польскім канале. Гэта нагода пра палітвязняў нагадаць менавіта таму адзіныя два прозвішча, якія прагучалі падчас маёй падзякі, гэта былі прозвішчы Каці і Ігара. Я думаю, што таксама як фільм «Пад шэрым небам» стаўся плёнам супрацы беларусаў і палякаў, таксама і мае гэтыя дзве ідэнтычнасці, як беларускі, якая ўжо даўно жыве ў Польшчы, гэта той сімбіёз, які да ўзнагароды прывёў. Спадзяюся, што я буду ўсё ж такі сваёй сярод сваіх і там, і там. А разам з вясной у нашу студыю зноў завітаў Віктор Шукіловіч і ягоная рубрика «Рачанец». Шукіловіч, Шукіловіч, Шукіловіч. Хочацца нам крычаць разам з вясной, правда? А вось як вы думаеце, як да беларускіх жанчын звярталіся некалі? Ну, я не ведаю, я думаю, што там, жэншчына там, але вось Віктор кажа, што заўсёды ласкавы з павагай. Ну, Віктор, табе слова. Шановне господарство, добрый дзень. Мо вы мяне і не чакалі, а мо з усіх вачай выглядалі. Але я і так з'явіўся усім добрым людзям на ранішнюю пацеху, але і на навуку. Надышла вясна, сакавік на дварэ. Прырода абуджаецца, сокам наліваюцца травы і быліны, пачынаюць спускаць сок з дрэваў. Вось такая, напэўна, нашая доля, бо на поўдні робяць сок з папаі, манга, маракуі. Ну, а беларусы тым часам ціснуць сок з бярозаў. Ну, такі наш каларыт і спецыфіка. Што цікава, у літаратурнай беларускай мове цяперашні месяц мы называем сакавік, а бадай па ўсёй тэрыторыі Беларусі у народных гаворках гэты месяц называюць як? А вось марац. Кажуць, марац шчыпае за палец, бо яшчэ бываюць маразы ў гэты месяц, і я нездарма світку яшчэ апрануў. Радуецца старац, што перажыў марац.
Бо марац – гэта самы галодны час у годзе, калі стары хлеб з'едзены, новы яшчэ не вырас, а на гародах яшчэ пуста. Францішак Багушевіч некалі пісаў у паэме «Кепска будзе». А чым кепска? Бо на марцы я радзіўся, пост праўдзівы. Цяжкі месяц гаспадарцы, як пражыў хто, будзе жывы. Нехта скажа, што марац – гэта русізм, ну бо па-расейску шмарт, але тут я запярэчу, любыя сябры, бо насамрэч марац – гэта лацінізм, слова з лацінскай мовы. У старажытным Рыме гэты месяц Мартіюс быў прысвечаны богу вайны Марсу. На беларускіх землях лаціна з езуіцкіх, піярскіх, дамініканскіх, базыльянскіх калегіяў пранікала ў народную мову. І вось як цікава, што нашыя гаворкі захоўваюць повязь з мовай навукі і адукацыі ў Еўропе са спадчынай антычнай Рымскай імперыі. Пра тое, што слова «марац» добра ў нас пражылося, сведчаць вытворныя ад яго. Да прыкладу, прыметнік марцовы ў выразах «марцовы кавалер» – гэта такі стары валацуга, які любіць заляцацца. Або кот марцовы, распуснік, гэта блуднік, альбо, непаслухмяны кот. Ёсць і дзеяслоў марцаваць, гэта значыць гуляць, распуснічаць. Дык вось вам, шаноўнае гаспадарства, прыдатныя слоўцы на сакавік. Занатуйце сабе, бо могуць спатрэбіцца. А яшчэ могуць спатрэбіцца нам з нагоды Міжнароднага дня жанчын беларускія традыцыйныя звароты да жанчын. Як жа ў нашых продкаў было прынята звяртацца да кабетаў? Этнографы, дыялектолагі фіксуюць наступныя формы. Люба, любка, любачка альбо любушка – адныя з найбольш пашыраных формаў. Сёстрык, ясачка, красачка, калінка – гэта кажуць на ўсходнім Палессі. Жаданачка, галачка, галанька – гэта звароты са Столеншчыны. Дарагуся – валожынскае слоўца. Разлапушка, лялечка, тайка, таечка, чаечка – гэта з беларускіх гаворак Смаленшчыны. І яшчэ амаль паўсюдная галубка, галубачка, галубанька, зязюлька, лябёдка, лябедзюхна, ласачка. Дарэчы, формы матка і цётка выражалі ў традыцыйнай культуры пачцівасць да жанчын. Нездарма нашая пісьменніца Алаіза Пашкевіч абрала сабе ў псеўданім «цётка». І на ўсёй тэрыторыі бытавання беларускіх гаворак, нават на Смаленшчыне і Браншчыне ўжываўся зварот «пані» з варыянтамі «паня», «панечка» і гэтак далей. Зноў некаторыя скажуць, гэта запазычанне, паланізм. Але слова гэтае ў польску прыйшло з чэшскай. І цяпер яго акрамя палякаў ды чэхаў маюць і славакі, і украінцы, і літоўцы, і беларусы, а таксама лужычане, карэнныя славяне ў Нямецчыне. А ў расейскай мове таксама ёсць слова «пан», бо вядомая прыказка «пан» или «прапал». Ёсць некалькі версіяў пра паходжанне гэтага кораня «пан». Параўноўваюць яго са старажытна-індыйскім словам «гопас». Глядзіце, «го» гэта карова, бык. Адсюль і нашая гавяда, альбо, усе ведаюць гавядзіну. А «пас», бачыце, гэты корань захаваўся ў слове «пастух». Гэта такі вартаўнік. З гэтага кораня і ўтварыўся «пан», а пазней «пані». У нашых продкаў індаеўрапейцаў, якія займаліся перадусім жывёлагадоўляй, пастух займаў вельмі высокае становішча ў грамадстве. Вельмі шанаваўся, таму і зварот да яго стаўся надзвычай ганаровым. Шаноўныя пані і паны, панічы і паненкі, хай усё ў вас будзе па-панску, няхай вашая доля мацуецца, наліваецца сокам, цвіце і красуе. Дзякуй, Віктор, дзякуй, даражэнькі. Мне вельмі спадабалася слова «жаданачка». А мне любка. А цяпер раскрыем карты. З сакавіка мы будзем бачыць у суботы абаіх нашых цудоўных аўтараў рубрыкі пра беларускія традыцыі. Тыдзень Віктор Шукіловіч і тыдзень Ірына Новік. Ой, як будзе хораша. А у нас праз некалькі хвілін будзе гостя вельмі цікавая, з которой мы паразмаўляем пра выбітных беларусак сучаснасці і, можа быць, гісторыі нашай. А зараз, канешне, у нас музыка, музычны кліп. Глядзім для добрага настрою.
У медведя на бару грибы, ягоды беру, а медведь не спить на мяне ворчит. Раніца з Белсатам у эфіры ў студыі Анатоль Шырвель і Святлана Зеленковская. У кожнай сферы нашага жыцця, за кожным вынаходніцтвам, дасягненнем, прагрэсам стаяць мозг, рукі ды сэрца жанчыны. Але мы не ведаем большасці іхных імёнаў чамусьці, Свет, не ведаю. Разам з нашай сённяшняй госцяй, праваабаронцай ды феміністкай Ксеніяй Малюковым паспрабуем нагадаць, а можа для кагосьці нават адкрыць імёны некаторых выбітных беларусак з нядаўняй гісторыі і нашых сучасніц. Прывітанечка. Вельмі рада вас бачыць. Гэта ўзаемна. Ну і вось, калі глядзець сёння на беларускую, не ведаю, там, дзяржаўную сістэму, там жанчын вельмі не шмат. Толькі аб'явілі... Наадварот, іх там нармальна. Шмат. Да, шмат. Просто я маю на увазе там в топах, да, как бы, ну, лічаныя там. Только объявили год жанчыны, апошняга міністра жанчыну. Вот. Але, ну, все-таки, наколькі гэта сістэма прыхільная да жанчын, спрыязная такая вот. Так, ну, сістэма любіць, калі дзяржаўная сістэма беларуская любіць, я думаю, калі жанчыны прыходзяць працаваць на гэтай дзяржаўнай пазіцыі, але з фемінісцкай перспектывы нам трэба разумець розніцу паміж тым, калі жанчыны проста прысутнічаюць і паміж сапраўднай гендернай палітыкай. То бок, попросту колькасная прысутнасць жанчын і калі яны робяць нешта, адвакатуюць правы жанчын і працуюць на іх інтарэсы. Вот так вот. Так, то бок сам факт таго, што у нас шмат вельмі жанчын на дзяржаўных пасадах, гэта не азначае тое, што краіна, наша Беларусь, разварочвае свой нейкі курс на тое, каб паляпшаць правы жанчын. Кажуць, што дзяржаўная пасада, ты маеш на ўвазе, што гэта, ну, дзяржаўныя служачыя, на ўсіх узроўнях, там, настаўніцы, нейкія клеркі, адміністратаркі, там, в этих, хотел сказать, ва ўжондах, у раённых выканкамах, там, усюды жанчыны.
Так, іх шмат, і вось вельмі часта мне як феміністкі задаюць пытанне: дык што? Вось вашы жанчыны там, дык і што вы сабе думаеце, чаму у нас, напрыклад, няма міністэрства гендерных спраў? Ну, таму што гэтыя жанчыны, яны, па-першае, прыходзяць у сістэму, яны ўстройваюцца ў гэтую сістэму. Гэтая сістэма будавалася шмат год, і ў гэтай сістэмы, у яе межах няма гендерных каштоўнасцей. Гэта сістэма ніколі не рабіла гэты паварот. Таму жанчыны прыходзяць, і яны што пачынаюць рабіць? Адвакаваць сістэму, таму што гэта сістэма ёсць ідэалогія, структура ўлады, мова, і гэта ўсё як бы паашчыряецца тым, што калі ты адвакатуеш сістэму, гэта добра. Таму жанчыны не прыходзяць адвакатаваць з большасці сябе ці інтарэсы жанчыны. Гэта, ну, шкада. Вспоминаю знакавыя такія фразачкі якраз такі жанчын у беларускай палітыцы. Калісьці Лідія Ярмошына сказала, крытыкуючы, значыць, што жанчыны выходзяць там на плошчы, там на пратэсты, сидзелі бы лучше дома, варылі борщ. Альбо што вспоминаецца, як Качанова. Качанова адправіла ўсіх жанчын у Узбекістан, каб выправіць дэмаграфічную Кажа, сітуацыю. у іх там жанчын не хапае, мы адправім беларускіх жанчын вось туда. Ці там яшчэ... А Ісман падтрымала, што дыктатура наш бренд. Падтрымала глупоту... Прыходзяць быццам бы актыўныя, быццам бы разумныя жанчыны, да, і вярзуць, ну, глупства. Ну да, но пра дыктатуру гэта, наверное, тое якраз, што вось я кажу, калі жанчыны адвакатуюць наратывы сістэмы, а калі вось жанчыны там кажуць, там трэба варыць баршчы, ці трэба нам ражаць, ці нешта такое, гэта таму, што, я думаю, наша грамадства заўсёды глядзіць на гэтых жанчын, на жанчын, не на гэтых жанчын, а ўвогуле на жанчын, па-першае, праз ролю мацярынства, праз ролю таго, што жанчыны гэта жонкі, і таму вось как бы гэта вельмі стэрэатыпна, но але і таму, што мы вось у Беларусі, калі нараджаемся, мужчыны і жанчыны, мы усе праходзім сацыялізацыю. Мальчыкі, салдаты, дзевачкі, мамы. Так, гэта называецца вось мужчынская гендерная сацыялізацыя і жаночая гендерная сацыялізацыя. І таму такія тэзісы, насамрэч, васпрaiзводзяць не толькі ў дзяржаўных органах, проста гэта вельмі громка атрымоўваецца, і як быццам бы іншаму, казалось бы, разумныя жанчыны на пасадах, ці неразумныя, не ведаю, хто як, чаму яны аб гэтым кажуць. І я думаю, што гэта сістэма воспитання, гендернае васпрaiзведзенне. І мне вельмі шкада, калі яны так кажуць, таму што ў Беларусі шмат жанчын, которые там іх слухаюць, на іх смотрят. І, канешне, хацелася, каб былі другія наратывы, другія тэзісы. Але, секундачку, не толькі людзі, якія займаюць палітычныя пасады ў Беларусі, так кажуць, да? У нас ёсць дэмакратычная Беларусь на выездзе, і там людзі таксама кажуць такія цытаты. Але, канешне, я думаю, што нам трэба фокусавацца на якіх-то прыемных цытатах і на людзях, якія прадвігаюць... А вот давай успомним імёны. Я вот чамусь успомним образы, якія нас натхняюць, да. І працы якіх жанчын мы карыстаемся ў сённяшнім жыцці. Так, заўтра 8 сакавіка, і гэта цудоўная нагода вспомніць вялікіх жанчын беларускіх, але ёсць жанчыны, пра которых вельмі шмат кажуць, да? Але іх нашмат болей, і не ўсе публічныя, не ўсе такія знакамітыя, таму я са спісачкам буду падглядаць у свае заметачкі. Па-першае, хочу назваць тут ряд жаночых імён, і па-першае, гэта Рохля Фрумкіна. Вось вы ведаеце, хто гэта? А я ведаю, яна стварыла Аліварыю. Ну, пішыце ў каментарах, як вы думаеце, першая, якая была ў вас думка? Да, яна стварыла Аліварыю, гэта першая такая бізнес-мама, яна пачала рабіць бізнес у 48 гадоў, і Аліварыя... Якім гэта было стагоддзі? Ой, вот с цифрами... 19-е, по-моему, стагоддзя. 150 гадоў назад. Початок 19-го стагоддзя. Так, у канцы 19-го стагоддзя. 1800 там нейкія гады. 64-й, по-моему. І, дарэчы, яна нараджала дзяцей, у ёй было 14 дзяцей. Так. І пры гэтым пры ўсім нарадзіла 14 дзяцей, і такая, думаю, столькі з вольнага часу займуся бізнесам. І пра яе неяк у інтэрнэце пісалі work-life balance. Да, я думаю, ну, да, конечно, калі 14 дзяцей і столькі бізнеса, я не думаю, што гэта work-life balance, я думаю, што гэта цяжкі труд. Гісторыі Рохлі Фрумкінай мяне асабіста зачапіў той факт, ну, как бы я не люблю вельмі хадзіць па розных там управах, ужондах, там адміністрацыях. Яна двойчы дабілася ад цара дазволу на вось
стварэнне гэтага бровара, который стаў адным з буйнейшых у Беларусі, зараз вядомы як Аліварыя. Ну, Гэта не реклама піва, не. Зорка і легенда. Ну, трэба ведаць. Думаю, трэба здымаць кіно пра Рохлю. Так, Вот правда. Ёсць нават спонсор. Аліварыя. Вы нешта ведаеце. Добра, мецэнаткі. Ёсць две выбітныя беларускія мецэнаткі. Магдалена Радзівіл і Алла Орса Рамана. У 19-20 стагоддзі яны фінансавалі шмат беларускай літаратуры і падтрымлівалі нейкія культурныя выбітныя справы. І вось пра гэтых жанчын я ўвогуле вельмі рэдка чую. Я чуў толькі, што адна з іх, здаецца, падтрымала ў свой час выданне кнігі «Вянок» Максима Богдановича. Это Магдалена Радзівіл. Да, и он написал «Украине светлой», как там, «Украине светлой для белой бухты». Я не самотный, я книгу маю с друкарни пана Мартина Кухни. Трохи переврал, но сенс был такой, что я не один, у меня есть книжка. И вот это Магдалена Радзівіл. Да, а вось Алла Орса Рамана, яна жила в США, и там, когда приезжали некие белорусские письменники, она их сустракала, там все показывала, знакомила, и так само вось поглубляла белорусскую культуру у США. До речі, яна живая, у доброму здоров'ї, ще живе у США зараз. Да. Ось легенда, треба писати інтерв'ю, каб заховати на пам'яті гэты... Так, попроситься в командировку ехать. У США задовольнення. Ловите ще момент. Буду глядзець. Одна надзея на вас, каб гэта вы снялі. Вось. Што яшчэ ў тваім спісе? Яшчэ ў маім спісе. Вось апазіцыя БНФ, да? Заўсёды, калі мы кажам вось гэту фразу, мы каго вспамінаем? Ну, я адразу вспоминаю, значыцца, Зянона, Возняка, Вячеслава Сіўчака вспоминаю. А што ж беларускія жанчыны? А вось ёсць Галіна Сямзянова, яна была ў апазіцыі БНФ, яна была главой рэвізіённай камісіі, шмат вось зрабіла, але не такая знакамітая, як другія мужчыны. Я, по-моему, вспоминаю яна абараняла бело-чырвона-белы сцяг. Жанчына нейкая са сцягам. Так. Гэта яна. Ніна Багінская. Гэта яна, да. У нас Ніна Багінская зараз са сцягам, а вось яна была, унесла сцяг, здаецца, у залю паседжання Рада. Верховного Совета, да? Так. Верховного Совета БССР унесла сцяг бел-чырвона-белы. Вот гэта, конечно, мужнасць. Вось. Таксама Зорачка. Гэта вельмі натхняе, конечно. Так. Яшчэ пра пісьменніц хотела, конечно, упомянуть, что есть Светлана Алексеевич, конечно, мы ведаем, Татьяну Замировскую, есть Светлана Курс, якая Ева Вежнавец, и есть яшчэ зараз две такие выбітныя. Одна недавно написала Мария Пархимчик книжку «Эйфория», и Югася Каляда, мабуть, ведаеце, вось яна недавно атрымала літаратурную беларускую прэмію. Это просто выбітныя наши зоркі, якія, напэўна, яшчэ напишуць шмат кніжачак, мы будем вельмі чакаць. У сферы экологии, я по некоторым сферам пройдусь, каб мы все озвучили. Ёсць легендарная Ірына Сухій, якая стварала увогуле зеленый рух, Марына Дубіна і Карына Салавей, таксама выбітныя актывісткі экадома. У анархічным движенні Беларусі таксама есть зоркі. Наста Лойка. Нет, вот Наста Лойка мы скажем про у праваабароне, а у анархічным рухе гэта Валерыя Хоціна, яна сапраўды легенда, зрабіла вельмі шмат для анархічнага руху. Ведаеце, вы анархісты, яны таксама ў 20-м годзе шмат зрабілі для пратэстаў. Далей ёсць две выбітныя жанчыны, якія ўвогуле ў Беларусі создалі першыя... Называй их имёны, бо ўжо заканчивается. Альміра Усманова, Елена Гапова создалі першы гендерны цэнтр. Ёсць выбітная зараз куратарка Антаніна Сцібур, праваабаронцы Наста Лойка, Настя Васильчук з «Вясны». Я еще скажу, Гацура Яворская, да? Да, Татьяна Гацура Яворская. Да, она под Киевом мела такі, як бы, шпіталь и показывала дапамогу. И Жаркевич, которая створила этот самый белорусские пункты дапамоги в Киеве, которые зараз уже не потрібно, бо святло вернулося.
Да, ну і у нас была ў студыі таксама выбітная беларуская феміністка і праваабаронца, пэўна, да, Ксенія Малюкова. Дзякуй вялізны, што была з намі, нагадала гэтае імёна. Я думаю, што недзе ёсць офіс, дзе галерэя гэтых, ці будзе офіс, дзе Забейте галерэя. гэтых дзяўчын да эфір, пішыце, перадамся контакт. Дзякуй вялікі, Ксенія. А мы працягнем гэтую тэму, тэму прэміі за фільм «Пад шэрым небам» беларускай рэжысёркі Мары Тамковіч. Гэты фільм высока ацаніла Агнешка Голланд, неаднаразовая скараносная лаўрэатка. I zawsze mnie pytali, czy myślę, że mój film zmieni świat. No więc mówiłam z właściwą sobie skromnością, że nie, no film nie zmienia świata. Задаешь мне питание, на которое я не могу ответить. Сёння мы сустракаемся з Агнешкай Холланд і з кінакрытыкам Пятром Чаркавскім, каб паразмаўляць пра тое, ці патрэбнае палітычнае кіно і якое палітычнае кіно патрэбнае. Калі так, вельмі прыемна, што ў такой кампаніі на такую тэму мы можам паразважаць. ومن بيلاروسيا على بولونيا طعمكم بسويد. Выходим, давай. Агнешка Холланд, да рэчы, вялікая прыхільніца і крыніца падтрымкі і для беларускіх гісторый, для беларускай справы, ну і для фільму «Пад шэрым небам» таксама. Меня зовут Илья Игоров. Я муж Алены Антоновой, журналистки Белсата, брутально затрыманы за стрим с площади Перамен. Обнимаю вас, родные мои! I don't have the faith in the political class right now. I think they are lost. Я ўжо не маю веры ў палітычны клас. Мне здаецца, яны разгубленыя, напалоханыя, эгоістычныя і абмежаваныя. Таму я думаю, што толькі кіно і ўвогуле мастацтва, літаратура і іншыя формы культуры могуць абудзіць людзей. I'm pretty sure that Belarus will be free again one day. I don't know when. Я амаль упэўненая, што Беларусь аднойчы зноў стане свабоднай. Не ведаю, калі гэта адбудзецца. Да таго ж, гэта вельмі моцна залежыць ад саміх беларусаў. Немагчыма зламаць нацыю. Я веру і спадзяюся на беларусаў, бо нават калі ў іх не такая моцная традыцыя барацьбы за незалежнасць і ўласную нацыянальную ідэнтычнасць, сам прыгнятальнік робіць усё магчымае, каб прымусіць іх узняцца, каб даць ім прычыну змагацца. І ў нейкі момант гэты картачны домік абавязкова разваліцца. Такія рэжымы ніколі не жывуць доўга. Але перад тым, як памерці, яны кусаюць і забіваюць. Таму сітуацыя цяпер няпростая, і яна лёгкай не будзе. But before they die, they can bite and kill. So it's not easy situation. It will be not easy. У раніцы з Белсатам навуковы даследчык, навуковец і футуролог Сергей Бесараб. У новай рубрыцы. Аказваецца, хутка жанчынам не трэба будзе выношваць самім дзяцей і нараджаць іх спрадвечным спосабам. Усё гэта будуць рабіць робаты. Прывітанне, Сергей. Прывітанне, Сергей. Прывітанне. Дзякуй за прадставу. Сёння вы падорыце жанчынам кветкі. Кветкі завянуць праз 3 дні. Але сапраўдны падарунак для жанчын рыхтуе не кветкавая крама, а біятэхналогіі. Навука гатова даць жанчыне тое, за што змагаліся суфражысткі стагоддзя таму – свабоду ад біялагічнай павіннасці нараджаць. Мы прывыклі думаць, што 8 сакавіка гэта пра вясну. Не, насамрэч гэта пра тэхналогіі. Паглядзіце на гэтую эвалюцыю. Першая хваля эмансіпацыі 20-х гадоў дала жанчыне права голасу ў палітыцы. Другая хваля, 60-е гады, гэта з'яўленне супрацьзачаткавай пілюлі «Энавід». Яна дала жанчыне права не нараджаць, калі яна гэтага не хоча. Гэта быў хімічны прарыў. Нездарма разам з прэпаратам выдаваўся памятны залатога колеру значок з выявай Андрамеды, разрываючай ланцугі, і надпісам «Вызваленая». Цяпер мы стаім на парозе 3-й хвалі. Яна самая важная. Гэта штучнае улонне і эктагенез. Права мець дзяцей, не выкарыстоўваючы ўласнае цела. Вынашванне дзіцяці становіцца не біялагічнай павіннасцю, а тэхналагічным працэсам. Гэта больш не навуковая фантастыка. Перад вамі прататып штучнага ўлоння. Медыкі называюць гэта аквавомб ці біобэк. Гэта стрыльная сістэма для выратавання глыбока неданошаных дзяцей. Але фактычна гэта першы крок да фабрык па вырошчванні людзей. Як гэта працуе?
Тут няма ніякай магіі, толькі звычайная сантэхніка і біяхімія. У лоне гэта проста герметычны мяшок са штучнай амніятычнай вадкасцю. Замест пацэнта сістэма фільтраў. Сэрца плода само прапампоўвае кроў праз знешні аксігенатар, насычаючы кіслародам. І паглядзіце на схему, гэта звычайна фактычна інжынерны контур. Трубка ўваходу, трубка выхаду, газаабменнік. Прылада трымае тэмпературу, ціск і ўзровень гармонаў лепш, чым жывы арганізм. Машына не нервуецца, не п'е алкаголь, не дыхае выхлапнымі газамі. Гэта ідэальнае асяроддзе. Вы спытаеце, ці працуе гэта ў рэальнасці? У 2017 годзе ў дзіцячым шпіталі Філадельфіі быў праведзены паспяховы эксперымент, які змяніў неанаталогію назаўжды. Вось гэтыя пасажыры. Ягняты ў шпіталі жылі ў пластикавых пакетах 4 дні. Звярніце ўвагу, на першым здымку ягня на пачатку тэрміна, ружовенькая, без поўсці. Наступны здымак, яно ўжо сфармаванае, з поўсцю. Ягняты нармальна развіваліся, дыхалі вадкасцю і потым нарадзіліся абсалютна здаровымі. Гэта доказ таго, што канцэпцыя працуе. Але высокатэхналагічны пластык – гэта дорага. Эктагенез можа стаць прывілегіяй багатых, а што рабіць астаннім? І тут на дапамогу прыходзіць біяарт і радыкальная навука. Калі мы не хочам будаваць машыну, мы можам выкарыстаць іншы біялагічны матэрыял. Праект «Сурагатнасць» Ані Лю выкарыстоўвае генна-мадыфікаваных свіней як інкубатары для чалавечых эмбрыёнаў. Гучыць дзіка, але мы ўжо сёння перасаджваем людзям свіныя сэрцы. Свіня – гэта танны, цёплы і біялагічна сумяшчаны кантэйнер. Міжвідавая цяжарнасць можа стаць рашэннем дэмаграфічнага крызісу. Думаеце, свіні – гэта мяжа цынізму? Не. У 23-м годзе біяэтык Ганна Смайдар прапанавала канцэпцыю, якая прымусіць вас па-іншаму паглядзець на слова «роўнасць». Гетацыйнае донарства ўсяго цела. Навукоўцы сур'ёзна абмяркоўваюць выкарыстанне целаў людзей са смерцю мозга для вынашвання дзяцей. Чалавека няма, але цела жыве на апаратах падтрымкі. І самае галоўнае, для гэтага падыходзяць і мужчынскія целы, не толькі жаночыя. Вось гэта і ёсць абсалютная роўнасць па кіберпанку. Нават калі мёртвы мужчына можа вынасіць дзіця замест жанчыны, якая, напрыклад, будуе кар'еру. Фактычна мы маем тыя самыя аксалотлівыя чаны, як пісаў вялікі Герберт у сваёй дзюне. Цынічна? Магчыма. Але для навукі няма маралі, ёсць толькі эфектыўнасць. Мы ідзём у будучыню, дзе фраза «я цябе спарадзіў» стане тэхнічным тэрмінам. Сапраўднае 8 сакавіка наступіць тады, калі цяжарнасць стане проста опцыяй у меню, якую можна дэлегаваць машыне. Так што са святам тэхналагічнай свабоды. Да, Сергей задаў нам сёння інфармацыі з раніцы. Я думаю, што хто глядзеў нас зараз, такія прачнуліся і думаюць такія, так, пакуль не позна, надо нейкім класічным шляхам спрабаваць размнажацца. Але скепсісам я скептычна ставіўся да штучнага інтэлекту, а зараз выкарыстоўваю яго ў працы амаль што кожны дзень. З намі быў Сергей Бесараб, папулярызатар беларускай навукі, асветнік. І ў мяне хорошая навіна, што Сергей будзе у нас у праграме, у вядоўцам рубрыкі, вось пра навуку, праз такія розныя цікавосткі. Ну, не знаю, можа быць, кожны тыдзень, а можа, праз тыдзень будзем бачыць Сергея, ён будзе прыносіць не толькі, спадзяюся, шакавальныя факты, але, сапраўды тое, што натхняе займацца навукай. Гэта будзе рубрыка пра навінкі навукі, вынаходніцтвы, адкрыцці, якія уплываюць на наша жыццё, ці неўзабаве пачнуць уплываць на наша жыццё. А цяпер пазітыўныя навіны з усяго свету. Вясна нарэшце вяртаецца. У кітайскай правінцыі Фудзяне расцвілі 300 000 вішнёвых дрэў. Толькі ўявіце, 20 розных сартоў вішні, ад насычана чырвоных да далікатна-ружовых, пакрываюць пагоркі суцэльным дываном. Для мясцовых жыхароў гэта не проста прыгожы від, але і выдатны бізнес. Уладальнікі маленькіх крам каля парку зарабляюць вялікія грошы на продажы гарбаты і сувеніраў. Турысты вяртаюцца сюды па 3-4 разы, бо кожны від вішні распускаецца ў свой час, і пейзаж пастаянна змяняецца. А цяпер навіна для тых, хто любіць лёгкі пенны напой і мяса. Навукоўцы з Лондану прыдумалі, як звязаць гэтыя дзве рэчы экалагічным спосабам. Праблема лабараторнага мяса заўсёды была ў цане і тэкстуры, но не атрымлівалася яно такім, як сапраўднае.
Даследчык Крысціян Харрысан бярэ адпрацаваныя піўныя дрожджы, якія звычайна проста выкідаюць, і корміць імі спецыяльныя бактэрыі. Гэтыя бактэрыі ствараюць цэлюлозны каркас, такі сабе ядомы шкілет. І вось ужо на гэты шкілет насаджваюць жывёльныя клеткі. У выніку мяса атрымліваецца больш шчыльным, фактурным і, што важна, значна таннейшым у вытворчасці. Так што хутка ваш стейк можа быць прадуктам рэсайклінгу піўнога завода. Касмічны цяжкавік SpaceX Dragon развітаўся з МКС. Але вяртаецца ён не пустым. Ён вязе на зямлю вынікі унікальных даследаванняў, якія навукоўцы чакаюць з нецярпеннем. Самае цікавае, што ўвесь гэты працэс адстыкоўкі цалкам аўтаномны. Каманда адпраўляецца з зямлі, а карабель сам пачынае серыю манеўраў. 4 разы ён запускае рухавікі, каб бяспечна адысці ад станцыі, а потым бультых у ціхі акіян каля Каліфорніі. НАСА не вядзе жывы эфір прываднення, але абяцае трымаць нас у курсе. Ну і на заканчэнне Парыж. Там выбіраюць лепшы багет году. Гэта не проста конкурс, гэта бітва тытанаў, мукі і вады. Журы складаецца з прафесійных пекараў і звычайных парыжан, і крытэрыі там вельмі жорсткія. Багет трэба не проста пакаштаваць. Суддзі яго нюхаюць, правяраюць на хруст, сціскаюць пальцамі, каб паглядзець, як мякіш вяртаецца ў форму. Для пераможцы гэта азначае сусветную славу і права цэлы год пастаўляць хлеб на стол самому прэзідэнту Францыі ў Елісейскі палац. І зноў з намі Сандрачка ў нашым ранішнім эфіры. І перш чым ты раскажаш нам пра каментары, я задам вам абоім пытанне, которое мы сёння задавалі нашым гледачам. Дык а ўсё-такі свята не свята, і што, якіх падарункаў чакаеце ці ўжо атрымалі? Для мяне, напрыклад, самы галоўны падарунак гэта ўражанне. І таму, якое гэта будзе ўражанне, ці нейкі сюрпрыз, ці нейкае падарожжа ў нейкую краіну, якую я марыла патрапіць, ці не ведаю, нешта такое зроблена сваімі рукамі. Бесараб, короче, тебе уразіў сёння. Для мяне гэта свята, напэўна, і я ўжо учора атрымала падарунак. Я гэта выпрасіла падарунак. Как сапраўдная феміністка такая, прашу падарак. Так, я закінула ў свае соцсеткі скриншот са старонкі феміністычнай арганізацыі адной польскай, якая за донат раздавала цішоткі I support women's rights and lefts. Я падтрымліваю жаночыя правы і левы. Вось. І адзін мой падпіснік мне падарыў гэтую цішотку. На наступную эфіру гэта цішотку. Давай каментары, таму што дзеля гэтага. І вось мне прыйдзе цішотка. Будьце как падпісчык Сандры, дарыце друг другу цішоткі. Раскажы пра каментары. Ну што, у каментарах пішуць, што некаторыя ўжо атрымалі тюльпанчыкі, хтосьці пойдзе ў піцерыю пішуць. А мімозы, ці дораць тут мімозы, напрыклад? Пра мімозы нічога не пісалі, але пісалі, што кветкі дарагія, каб іх часта дарыць. А я вам кажу, што можна кветкі паехаць і нарваць на полі. Або купіць у бабулек на базары, вельмі танна. Як цяпер на полі яшчэ кветкі ўжо? Ну не цяпер, а ўвогуле. Ну а гэта ж на заўтра? На заўтра можна ў бабулек купіць на базары. Гэта таксама танней, чым у кветкавых крамах. А я думаю, што ў такі дзень, калі ўжо хочаш падарыць нешта прыемнае сваёй жанчыне, маме, сястры ці сяброўцы, то даведайся, што яна любіць і ніколі не прайграеш. Любіць парфум, дык падары парфум. Любіць брыльянты, то дары брыльянты. А любіць ламбарджыні, то рабі ламбарджыні. Зараз модна вельмі сертыфікаты дарыць. Сертыфікат. А ты хочаш сертыфікат, ці што ты хочаш? Не, я ўжо атрымала калісьці сертыфікат. Зараз ужо хачу падарожжа куды-небудзь. Падарожжа? Парыж, напрыклад. Так, хто можа падарыць Свеце падарожжа, калі ласачка, напішыце ў каментары. Так, я яшчэ хочу дадаць, што калі вам няма каму падарыць, вось канкрэтна у вас там няма дзяўчыны, сястры, там маці, я не ведаю, дарыце Сандры. Не, заданаце на якую-небудзь жаночую арганізацыю, якая дапамагае жанчынам у гэты дзень, я лічу, што гэта будзе найлепшы падарунак. Дарэчы, яшчэ многія не запоўнілі дэкларацыю падатковую тут у Еўразаюзе, і вы можаце вось гэта паўтараць, ці 1,2% у Літве, накіраваць якраз такі фемінісцкім арганізацыям, альбо ведаеце, вы можаце падтрымаць Белсат, а дакладней падтрымаць нашых калег палітвязняў, хто зараз знаходзіцца яшчэ ў вязніцы, альбо, значыцца, хто ўжо вызваліўся, таксама маюць патрэбу пэўную падтрымцы. У апісанні будзе інфа пад нашай трансляцыяй. Вы можаце заданаціць, вось зрабіць такі донат, і гэта
Гэта вельмі круто. А цяпер важная абвестка для жыхароў Менску абласных цэнтраў. Калі вы вырашылі дарыць кветкі, то адразу пасля раніцы, нашай раніцы, бяжыце купляйце, бо пазней з гэтым узнікнуць праблемы. Не можа быць. Але наш карэспандэнт дазнаўся, што ўлады Беларусі абмежавалі продаж кветак і паўсюль палююць на гандляроў. Навошта? Глядзіце ў відэа. Шок. На календары сакавік, а гэта значыць, што беларускія гарады ўжо ператварыліся ў суцэльныя плантацыі тюльпанаў. Сёлета ў адным толькі Менску напярэдадні свята 8 сакавіка адкрыліся амаль 200 гандлёвых кропак. Але калі вы думалі, што прадаць пару букетаў гэта простая справа, то вы памыляліся. Сёлета для кветкаводаў падрыхтавалі сапраўдную паласу перашкод. Па-першае, у кветкавы бізнес цяпер ідуць толькі ўсёй сям'ёй. Паводле правілаў, фізічная асоба можа гандляваць толькі тымі кветкамі, якія вырасціла сама, альбо з дапамогай блізкіх сваякоў. Хочаце прадаць тюльпаны, якія пасадзіла цешча ці родны брат? Калі ласка, рыхтуйце даведку ад мясцовых уладаў, якая пацвердзіць вашае кветкавае сваяцтва. Калі ж вы вырашылі пагуляць у перакупнікаў без рэгістрацыі, рыхтуйцеся да рэйдаў і штрафу больш чым 2000 рублёў. З падаткамі таксама прыйдзецца пагуляць у матэматыку. Ёсць два варыянты. Першы папулярны – правдаход. Ставіце праграму, б'еце чэкі пакупнікам і аддаеце дзяржаве 10% ад выручкі. Другі – стары добры адзіны падатак. Тут трэба заплаціць фіксаваную суму яшчэ да таго, як вы разгарнулі першы букет. Сума не залежыць, прадасцё вы адзін тюльпан ці цэлую фуру. Дарэчы, пра парадак. Пакінулі пасля сябе лісце ці ашмоткі сцебляў, развітвайцеся з дазволам на гандаль. Шысцяня цяпер каштуе даражэй за ліцэнзію. А што па коштах? Калі зазірнуць на камароўку, то тюльпаны цяпер ідуць ад 3 до 5 рублёў за штуку. Галінка мімозы можа абысціся і ў 20, а гіацынты ў гаршках стабільна трымаецца па 15. Фермеры кажуць, зіма была лютая. У некаторых гаспадынь праз няспраўнасць катлоў загінула амаль палова ўраджаю. Плюс поўная залежнасць ад замежжа. Беларускіх цыбулін тюльпана проста не існуе. Кожную прыходзіцца купляць у Галандыі за валюту. Ну і, скажем так, як вішенка на торце. У нас у студыі адна з тых беларускіх жанчын, якімі мы ўжо ганарымся і чые імёны і творчасць, ну, я ўпэўнены, будуць вывучаць ва ўсім свеце. Такім чынам, хто ў нас у гасцях? У нас у гасцях маладая мастачка Цембра. Дар'я, добрай раніцы. Мы чакалі вас у гэтай студыі з самага першага эфіру ўжо год, бо вы стваралі, нарэшце стварылі водар роднай зямлі. І гэта не алегорыя, не метафора, гэта насамрэч такая пляшачка з эсэнцыяй, у якой сканцэнтраваны водар нашай Беларусі. Ладно, я тогда запытаю. Да, привітання, Дар'я. Давай повітаємося з усіма нашими глядачами. І все-таки, як пахне Беларусь? Як пахне беларуская зямля? Ну, да рэчы, гэта быў эксперымент. Я не ведала, як ён будзе пахнуць і якога ён будзе колеру, але я вельмі здзівілася, што запах вельмі салодкі. Ён, безумоўна, зямельны, але вельмі салодкі і прыгожага залатога колеру, што немагчыма было, ну, как бы предугадаць, што ён такі будзе, таму гэта вельмі прыгожа. Я чуў, яшчэ не бачыў, можа, зараз нам пакажуць, што вось была экспазіцыя, гэта была гара зямлі, і над ёй была маленечкая шкляная бутэлечка з эсэнсіяй. Так, Што гэта была за экспазіцыя, раскажы. Ну, з гэтым праектам мяне запрасілі ў музей сучаснага мастацтва в Аўстрыі, і там ветліва запрапанавалі мне цэлы паверх, ён такі шкляны, і экспазіцыю я зрабіла такім чынам, што гэта беларуская зямля, і самастойна я выдула гэты шкляны флакон. Да, гэта з сцеклоўсцякольнай майстэрні рабілася. Вот гэта да. Да, і ён, на маю думку, нагадвае насенне, якое падае на зямлю, таму што ўсё ж такі, хоць становішча, я думаю, не такое, ну, памежнае, але ўсё ж такі надзея, яна ж заўсёды пры нас. Таму... А гэта зямля, которую удзельнічала экспазіцыя. Гэта тая самая, которую усімі шляхамі ты, твае памочнікі і памочніцы прывезлі з Беларусі? І колькі ж там гэтай зямлі? Прывезлі 225 кілаграм.
весці 25 кілаграм зямлі. Так. Вось а на відэо гэта дакументальнае відэо, гэта не метафора. Дакументальнае відэо, так. Хто гэта? Хто капае зямлю? Можна рассекрэціць, ці гэта сакрэт? Хто капае? Все сакрэт. Але нехта нейкія памочніцы, да? Твае памочніцы сапраўдныя людзі, которые... Людзі сапраўдныя, Боже, гэта ўражвае, гэта просто... Праз мяжу, і ніхто не запытаўся, што гэта такое. такое. Адкуль Базілій, дарэчы, дзе гэта месца, якім пахне твая эсэнсія? Моя мама выкапала зямлю з месца, адкуль паходзіць наша сям'я. Там стаяў калісьці наш радавы дом. І я папрасіла яе тут. І там цяпер толькі пустэча, нічога няма. Бо гэта быў хутар, і дома ўжо няма, ну і там толькі зямля. Ну і моя мара, канешне, пабудаваць там дом зноў. Чакай, дык... Ну, вот, привезла зямлю, а як з яе, што з зямлі можна зрабіць эсэнсію? Вы ж не парфюмер, Нет, мастачка? я мастачка. Это не парфюм, это экстракт землі. І я, дарэчы, просто адчувала вельмі моцнае стамленне. І, ну, это такі вельмі цяжкі быў год. І, ну, это такое, што ты нават, ну, у цябе як скуру знялі, ты такой уразлівы, такой ужо бездапаможны. І я падумала, як можна сябе дапамагчы, просто наогул фізічна. І зразумела, што, можа быць, калі... Ну, вось я придумала, пачала эксперыментаваць. Думаю, если я буду крышечку наносить на себе, то я буду, ну, як быццам мацней. Магія такая. Так, і я пачала эти эксперименты. Мне перадалі первые 10 килограмм. Это все ўжо, как бы, калі проект развіваўся, ён перарос такое. А спачатку я мела толькі 10 килограмм і пачала эксперыментаваць. Як вось, што это былі за эксперыменты? Не ведам, жарыла на патэльні, там, капала воца, там, добавляла цукар, намазвала вазелінам, клала ў спірт. Не-не-не, я пачала з таго, што у мяне быў апарат воднай дыстыляцыі, і я ім спрабавала гэта зрабіць. І гэта атрымалася... Рабіла такі раствор і, ну, выпадала, да? Ну, гэта такія колбачкі, дзе праз пар, как бы зямля праходзіць праз пар, кандэнсуецца, і вот гэты кандэнсат, ён як быццам... Ён пахне зямлёй, але гэта атрымліваецца... Я хацела дастаць именно эсэнцыю, а это атрымалася пахучая вода. І мяне гэты вынік не задаволіў. Што было далей? Якім наступным? Далей... Дарэчы, я чула, што ты звярталася да Познанскага інстытуту жанчынак навуковых. Так. Цэлая каманда. Да. Потым я прачытала, што самы такой вот цікавы і навуковы метад — гэта экстракцыя пад высокім ціскам СО2, і там такую колбочку заправляюць гігантскія балоны і как бы выціскаюць эсэнцыю. І мы працавалі вось з гэтымі жанчынамі, і, дарэчы, увесь шлях гэта жанчыны на маём... Камусьці я не здзіўляюся, слухай. Просто я, ну, не ведаю, мне... Вось я раблю зямля жаночага роду, глеба жаночага роду. Бачыце? Так, і глеба жаночага. І вось яны вельмі з энтузіязмам падышлі, але, ну, вынік ён не атрымаўся. І яны нам вельмі шкада сказалі, але не. Ну і апошні мой метад, які я знайшла як наогул працуючы метад, да, ну як працуючы, які можна выкарыстаць. Гэта метад анфлюража, гэта той метад, які выкарыстоўваецца ў фільме «Парфюмер». І да сих пор ён выкарыстоўваецца. Там такія кветачкі прыкладаюць да тонкага слою, як это... Ну, я выкарыстала вазелін, таму што ён веган, тлушч, так. А там жывотны тлушч выкарыстоўваюць. І так вот прыклейваюць, і гэты вось тлушч, ён выбірае запах... Выцягвае, так. І я замяніла раслінныя кветкі на зямлю, і вось гэты працэс, ён мяняецца 3 разы па 10 дзён. То бок слой зямлі, вазелін впітвае запах, мяняецца зямля на новую. І атрымліваецца, што гэты вазелін вельмі насычан, ну как вельмі. Можна так яшчэ, як быццам, я думаю, але тое, што ў мяне было 4 месяцы, я дабыла толькі вось столькі, што было на выставе, то гэта вельмі доўгі працэс. Потом мы заливаем
ну, мы маем вазелін, які ўжо як быццам пераймаў водар, так? А потым мы заливаем гэта все спиртам, і цяпер спирт выбірае з вазеліна ўвесь гэты запах. Бо как бы такі двухэтаповы спосаб выцягнуць. Так, і мы маем, я мела вельмі шмат спирта з раствореным там як быццам гэтымі элементамі. І потым тут, конечно, беларускія мужики такія, ну, конечно, што яны яшчэ жанчыны надумаюцца спиртом выцягваць. Да, вот так можна выкарыстоўваць. Ну, это ж все так робяць. А потым на вадзяной бане вельмі доўга, таму што гэта павінна не парушыць такія, ну, сувязі там такія не вельмі трывалыя. Пахучая заставалася. Так, каб яна заставалася пахучая. То есть ты не павінна булькаць вода, просто цёпленька, і гэта, ну, займала ў мяне суткі, потому что ты... Я яшчэ хочу задаць пытанне, Светачка. А уражанне людзей, па-першае, табе самой спадабалася тое, што вось водар, які атрымаўся, і ўражанне людзей, калі яны нюхалі гэтую эсэнцыю. Ну, можа, нейкія гісторыі звязаныя з уражаннем. Да, вот, да. Ну, я не ведала, як будзе пахнуць, але пахне вельмі смачна. Просто так, і так... Ну, пахне, як радзіма. Тую моц, якую ты хацела. Нейкі родны запах, да? Ну, я не в такім стане, як была. Мне, конечно, лепш. А зараз недзе можна панюхаць? Так, нам вельмі хочацца панюхаць родную зямлю. Ну, пакуль што уже нідзе, таму што на выставе я давала на адкрыцці магчымасць панюхаць вось на беларускім льне белым. І как бы і гэты водар, ён замкнуты в этом флаконе. І гэта все, што я маю. І я думаю, можа быць, атрымаецца з дапамогай людзей яшчэ раз паказаць гэты праект дзесьці. І тады можна будзе еще раз. Вельмі спадзяемся на гэта. Вялікі дзякуй. Дар'я з намі была ў студыі. Вельмі натхняльная беларуская мастачка, не знаю, дзеячка мастацтва, цемра, Дар'я, стваральніца унікальнага праекта, зямлячка. Праекта, што б'е ў самае сэрца усіх, хто хоць калі-небудзь губляў радзіму. Раніца перадае лейцы эфіру калегам з навінаў, а пакуль для ўсіх вас, сябры, музыка. Знаходзіць адзін аднаго ў пяску і дзівіцца. Мы дыхаем зноў у аскепках сталіцы. Холоднае сонца, галоўнае мае адбыцца. Мы дыхаем зноў, мы дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы. Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, дзе водар разонну забыты, нібыта нам сніцца. Мы дыхаем зноў, і цёпла ў сталіцы. Усё адбылося, што ўрэшце павінна адбыцца. Мы дыхаем зноў, дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы. Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, зламаныя спіцы, пакінуты ровар і колы спыніліся быццам. Мы спознімся зноў.